Добрый дзень. Пачнем сёння, напэўна, ўжо лекцыю. Вельмі рада ўсіх бачыць. І, напэўна, шмат людзей, якія гэтую тэму яшчэ не вельмі так добра для сябе разбіралі. І, канешне, трэба сказаць адразу, што традыцыйная абрадавая музыка — гэта музыка, якая не зусім для слухання. Гэта музыка хутчэй для карыстання, для перажывання ўласнага, для выкарыстання ў абрадах. І тым больш, што акапельная музыка, яна такая вельмі спецыфічная. Магчыма, калі вы не чулі такога раней, то гэта будзе такая вельмі прыгожая і незвыклая дзіч. Вось, але хацелася паказаць самае цікавае і адметнае, што ёсць у Беларусі ў вясновы перыяд і што ёсць на этнічным памежы. І на пачатку, напэўна, трэба было б сказаць, што абрадавая музыка календарная, яна вельмі прывязаная да календара і да традыцыйных святаў. І традыцыйная музыка, яна як бы абслугоўвае абрад. Яна з'яўляецца такім спецыфічным субтытрамі да дзеяння, да самога жыцця. І тут адразу трэба было б сказаць, што календарны час увогуле ў традыцыйнай культуры, ён цыклічны, і ён абавязкова пачынаецца аднекуль, з Новага года. Потым працягваецца і потым спыняецца, і як бы перыяд космаса заўжды пачынаецца пасля папярэдняга перыяда хаоса. То бок у традыцыйнай культуры, напрыклад, час ідзе цыклічна, космас, свет і час і прырода нараджаюцца, дасягаюць росквіту, потым яны паступова стареюць, і потым як бы свет, ён сам па сабе занепадае, знішчаецца, памірае, і існуе нейкі прамежак часу, які папярэднічае новаму нараджэнню. І якраз такі такім часам з'яўляецца пераход паміж зімой і вясной. Гэта якраз час, які папярэднічае стварэнню. І гэты час, ён такі вельмі спецыфічны. Адсюль мы будзем пачынаць нашу сённяшнюю гутарку, нашу сённяшнюю гісторыю, таму што вясна пачынаецца якраз у гэты момант паміж зімой і летам. І першы такі перыяд, першы момант, калі пачынаюць спявацца вясновыя песні, гэта звычайна канец масленіцы, і пасля ўжо вясновыя песні спяваюцца пераважна вясной. І яшчэ папярэдне адразу трэба сказаць, што вясна, вясновы перыяд, ён як бы храналагічна, у яго ёсць такія вельмі рухомыя межы. Весь веснавы перыяд, ён звычайна лічыцца ад Вялікадня, то бок ёсць святы, якія статычныя ў календары, а ёсць рухомыя. І большасць вясновых святаў рухомыя, вось яны лічацца ад Вялікадня. Масленка — гэта свята, якое святкуецца за 8 тыдняў да Вялікадня. І таму, калі Вялікдзень, там, напрыклад, праваслаўны ці каталіцкі рухаецца, то адпаведна і масленка будзе рухацца або запусту каталікоў. І адпаведна пасля Вялікадня таксама ёсць рухомыя святы важныя: Ушэсце, Троіца, русальны тыдзень. І вось фактычна вясновы перыяд — гэта перыяд ад масленкі і да русальнага тыдня. І вось мы будзем сёння слухаць асноўныя песні, якія і святы асноўныя агучваюць вясновыя. Напэўна, першае, што мы паслухаем, можна перайсці на слайд, гэта ранневеснавыя песні, і звычайна спявалі на саракі або дабравешчыне. І гэта такія спецыфічныя песні, калі свет яшчэ як бы не да канца існуе, ён яшчэ сімвалічна толькі арганізуецца, намацваецца. І акустычна гэта вельмі цікава рэалізоўваецца ў тым, што на ранні веснавы гэты перыяд
дзяўчаты звычайна, бо абрадавая музыка пераважна ў Беларусі гэта жаночая музыка. Дзяўчаты вылазілі на высокія пагоркі, напрыклад, на стрэхі хат маглі залазіць або на нейкія там высокія месцы і спявалі высокія звонкія такія спецыфічныя песні, і гэта было штосьці кшталту такой эхалакацыі, таму што трэба было запускаць тонкі высокі гук, слухаць, як ён адбіваецца ў прасторы, як вяртаецца ці не вяртаецца рэха, як голас адгукаецца па прасторы, бо з гары як бы голас гучыць абсалютна іначай. Часам, дзе не было гор, то спявалі каля вады, і голас разлягаўся адмысловым чынам менавіта па вадзе. І гэта было такое намацванне, першае акустычнае намацванне, вось ці жывы свет, ці ён неяк адгукаецца, ці ён неяк падае прызнакі, нейкія прыкметы таго, што вось новы цыкл, новы віток жыцця адбудзецца. Вось, і мы паслухаем першую песню. Гэта Чавоскі раён, такая вельмі сімпатичная, надзвычайна каротенькія, і там і в канцы ёсць такія характэрныя вельмі якімі, в прынцыпе, і намацваецца гэтая прастора. Яны пасылаюцца высока, далёка. Часам дзеўкі пераклікваліся паміж сабой гэтымі з вёскі ў вёску. Вось, можна ўключыць. Весна красна. Это «у» это именно зазывают так, если это «у». Вот это ну так. Приди, весна, приди, весна, с радостью, принеси, весна, гостинцы нам, малым деткам по яечку, красным девкам по платочку, старым бабкам по киечку. Вот что так. І можна яшчэ наступны адразу ўключыць, такія яны вельмі характэрныя з гэтымі у канцы гу, это все такое намацванне, прашчупванне голасам прасторы. Трэба яшчэ сказаць, што в традыцыйнай культуры вялікае значэнне ўвогуле мае такая бінарная пазіцыя паміж гукам і цішынёй, то бок свет, які жывы, які асвоены, акультурны чалавекам, гэта свет, які гучыць так ці іначай. А свет, як бы, который семантызуецца як іншы свет, як нежывы свет, незасвоены, незнаёмы і чужы, ён звычайна або гучыць незвычайным чынам, культурна незвычайным, або ён увогуле маўчыць, гэта цішыня. І таму ёсць такая нават прыказка, які голас, такі колас. То бок, каб свет нараджаўся, каб ён быў моцным, гэта вось прамежкавы папярэдняму нараджэнню час, каб ён быў жывы і як бы вітальны, трэба такім жа моцным высокім голасам і гукам гэта прастымуляваць. І таму вось этой песні такія вельмі спецыфічныя, яны такія, як бы, гэта першыя такія вот вылазкі і першыя спробы новую прастору прыродную паміж пасля зімы засвоіць, таму што ўзімку жыццё чалавека звычайна адбывалася ў хаце або ў двары, або, напрыклад, у вёсцы, і потым вось першыя вылазкі гэтыя такія былі в тым ліку і акустычныя. Голасам трэба было пашырыць культурную прастору асвоеную.
чалавекам, і вось гэтыя як бы гу яны якраз такі памячалі, размячалі і абазначалі вось новы локус чалавечага жыцця, які после у светлую палавіну года, вось цёплы, ён значна пашыраўся, а потым зноў згортваўся да маленькага жыцця вёскі. І можна яшчэ ўключыць наступную песню. Jeszcze. A, nie. І яшчэ трэба сказаць, што гэтыя песні яны спецыяльна накіраваныя, і сам вакал такі разлічаны на тое, каб максімальна выкарыстоўваць верхнія рэзанатары, каб ён быў максімальна звонкі, высокі, такі пранізлівы, і яшчэ гэтыя гу падкідваюць гэты гук, то бок это такі спецыфічны акустычны эфект, які ўтвараецца імі. І там яшчэ, напэўна, у нас была адна, а яшчэ мы адну прапусцілі, там свіцебшчына была. Да. Угу. І гэты у бываюць яшчэ в інтэрвал да самога радка асноўнага мелодыі. И весна красна, что ты пронесла, Боже мой. Боже мой, старым бабкам покеечку, Боже мой. Боже мой, а деточкам по шарапочку, Боже мой. Боже мой, а жоночкам по сыночку, Боже мой. Боже мой, а девочкам по човночочку, Боже мой. Боже мой, а конюшкам по дубчаку, Боже мой. Боже мой, а пастушкам по бродочке, Боже мой. Боже мой, а мужчинкам по сушатце, Боже мой. І гэта быў яшчэ такі невызначаны час, як бы перад Новы год, таму што Новы год фактычна стары быў на Вялікдзень, гэта той, што зараз вось Пасха. І нават у дахрысціянскай часы гэта ўсё яшчэ вось быў Новы год на Вялікдзень увесну, прымеркаваны прыкладна да вясновага раўнадзенства. Вось. І як бы гэты папярэдні час перад Вялікаднем, ён такі быў семантычна па сэнсе накіраваны на тое, каб яшчэ прасіць увогуле, каб гэты Новы год у сакральных сіл все-таки здарыўся і адбыўся. І часта бываюць нейкія такія па тэксце
якби просьби там звороти до Бога, або там просять благословення, і можна там ще погортати Наталі. Да, вось гэта песня з Янова, з Веткаўскага района, такая вельмі характэрная, то бок якби час яшчэ не вызначаны, Новы год яшчэ не факт, што адбудзецца новы прыродны цыкл, якби семантычна не зразумела, ці прырода все-таки ажыве, і якби часта в песнях можна пачуць такія спецыфічныя звароты. Ну, тут такі мікс сюжэтаў, але пачатак падыходзячы, вось можна яго ўключыць. Помоги, Боже, ясного, ясного кача благолета дожидайся теплое лето ючано. Учавночку зима голодною лазу. У вазочка ты весна наша ясёла. Веселая звесели нашу сёволу. Всю живу лачку ще зеленою дуброву. Дубровочка, чого дубровка не коє? Не куріся, жертвой гаёчих потоков. С патухая, чего Иванка не жили. Не журися, тебе монетка покеда. Спать дая, а я к другою привыка. І яшчэ наступны слайд можна паслухаць. Тут трэба сказаць яшчэ трошку словаў. Гэта ўжо этнічныя памежы, і лакальныя культуры звычайна яны размяшчаюцца незалежна ад межаў дзяржавы, але паслухаем сёння этнічныя памежы, і гэта вельмі цудоўны запіс. Адзінае, што там якби в запісе в аўдыафайле не ўвесь сюжэт зафіксаваны, ось, але акустычна вельмі цікава слухаецца, вельмі спецыфічная музыка такая. Ну і там, звичайно, далей працяг ёсць не з той
Вербочка сёлет села на рыначку, дзе п'юць казакі гарэлачку, а мой мілы налівачку там, і ён паедзе ў чужыначку, карацей, такі любоўны сюжэт. І гэта мы пералезлі ў Палесе, вельмі шмат гэтых раней веснавых гукальных песень, гэта якраз такі ўсход Беларусі, Віцебшчына, Магілёўшчына і Гомельшчына, і этнічнае памежжа. Вось, але яшчэ заглянем у іншае Палесе, там можна пераліснуць. Гэта Лунініцкі раён, і тут гэтыя раней веснавыя песні, яны зусім такія іншыя. Тут уже няма такіх высокіх гу і у, яны іншыя па настроі, але тут такі вельмі цікавы свой вайб у іх. І побач там ёсць яшчэ суседнія месцы, дзе ёсць такая спецыфічная для Беларусі традыцыя спявання песень з бурдонам, калі ніжняя партыя амаль што на адной ноце, Малькавічы. Да, можна ўключыць таксама іх паслухаць. Весна чуха, болботуха, ворон краче, сира хочу. Ворони краче, сира хоче, дівка плаче, замуж хочу. Замуж хоче, ні плаче, на крачасу. Не крач, ворона, крачаса, не плач, дівко, на плачасу. Коли плачеса, пойдеш замуж на жиресу. Пойдеш замуж на живеса, за хлопчика, голубчику. Копчика, голубчика, самія не копчувачу. Сталі я не копчуваті, в житом полі ночувачу. Ага, яшчэ пагартайце далей. І наступны перыяд, гэта ўжо іншы трошку перыяд, і па змесце, і па настроі, гэта Вялікдзень і Юр'е, гэта сярэдзіна вясны, і насправдзе кажучы, гэта ўжо ёсць сама сапраўдная весна. Вялікдзень гэта і ёсць стары Новы год. І звычайна гэтыя песні, яны вельмі спецыфічныя, яны ёсць толькі ў беларусаў, і нават па іх наяўнасці як бы можна вызначаць этнічныя межы на памежжы. І якраз такі гэтыя песні, яны
менавіта па сэнсе сваім навагоднія, віншавальныя. Іх спявалі звычайна ходзячы з двара ў двор. Вось як калі доўшчыкаў усе ведаюць, што яны ходзяць па дварах і спяваюць розныя віншавальныя песні, то насправді кажучы, гэтыя традыцыі перанесеныя з вясновага Новага года, з вясновых абыходаў, і якраз такі такія абыходы адбываліся на Вялікдзень пераважна мужчынамі. Гэта амаль што адзіны перыяд часу ў годзе, калі абрадавыя песні выконваліся мужчынамі, і пазней ўжо трошку далучаліся жанчыны, маглі часам дзеці далучацца, там падлеткі, моладзь. Вось, але канцэптуальна гэта быў менавіта мужчынскі рэпертуар, і самыя вялікія тэксты звычайна такіх песень, яны там сустракаюцца на 5 старонак друкаванага тэкста. І калі трэба было гаспадару напець фактычна увесь будучы год па святах, і што кожнае свята будзе рабіць у двары гэтага гаспадара. То бок кожнае свята мусіць яму быць у дапамогу, яно мусіць яму там быць на помачы, і гэта ўсё спяваецца па чарзе увесь каляндарны год, усе святкі, каб менавіта ўсё ў яго было, ўсё радзіла і пладзіла. І так трэба было хадзіць і спяваць у кожным двары, у кожнай хаце. І пасля ўжо спявалі, там маглі спяваць песні яшчэ і гаспадыні, нежанатым хлопцам, незамужнім дзеўкам, якія ёсць у хаце, але самае галоўнае вялічкі, гэта былі вялічкі гаспадару, і такія вялічкі спяваліся вось менавіта валачобныя песні на ўсёй фактычнай тэрыторыі Беларусі, акрамя Палесся. На Вялікдзень на Палесе вадзіліся карагоды, як правіла, а вось уся астатняя тэрыторыя Гарадзеншчына, Віцебшчына і Мінскай, і Магілёўскай вобласці. Там якраз такі на Вялікдзень спяваліся валачобныя песні. І паслухаем якраз такі зараз такую вялічку, яна доўгая, і яна такая вясёлая, зусім з іншым настроем. І вось фактычна з гэтага моманту і пачыналася сапраўдная вясна і сапраўдны Новы год. Можна ўключыць яе. Ай, вечер добрый, господару, Нехай так ай, будет, господару, славный пану, нехай так будет, а ти спишь ляжешь, почиваешь, нехай так а будет, чи у ложу у часовой, нехай так а будет, й у пярині у пуховой, нехай так а будет, и женою с молодою, нехай так будет, и с детками с маленькими. нехай так А будет, если спишь, так Бог с тобою, нехай так будет, коли не спишь, устань рано. нехай так Я будет, до конца и на восход солнца, нехай так и будет, рада концем сад зеленый, нехай так будет, шелковый улик тын саженый, нехай так а будет, через садик речкой бяжет, нехай так будет, а над речкой церква стоит, нехай так а будет, на престоле сам Бог сядет. нехай так будет, Коля Бога служек много, нехай так и будет, шахуются, рахуются, нехай так будет, якому святцу перестати, нехай так а й будет, перше святця новоляться, нехай так а будет, я другая трохкрульова, нехай так будет, святий Казімір дровці рубить, нехай так будет, святий Юрий Божий клюшник, нехай так будет, печать на коней Воронова, нехай так и будет, возьми ключи золотые, нехай так а будет, эти у поля очистое, нехай так а будет, там пни землю и пусти расу, нехай так а будет, й вигоднаю на всю весну, нехай так будет, святий Микол старий чавець, нехай так а будет, сівалочка і бішапочки, нехай так а будет, їдять поля засівають, нехай так а й будет, Бога в помощь прозывають, нехай так і будет, кап яринка уродила, нехай так и будет, пяти есть на год хватило, нехай так будет, святий шостник колос точить, нехай так будет, свята тройця красу кладет, нехай так
так будет, а я девятник наливает. нехай так будет, Дай десятка в житті п'ятка, нехай так а будет, свято Петро в житті ядро, нехай так а будет, святий Іван старий каваль, нехай так а будет, шарпи зубів ідя згубів, нехай так будет, світа Ілля Божа жнія, нехай так будет, поля ішла, шарпок нашла, нехай так а будет, шахнет, махнет, снапок нажнет, нехай так а будет, грязно пляжить, копку ставить, нехай так будет, святий і спаспільний і час, нехай так а будет, жицо Боже стошки ложить, нехай так а будет, я прочистай жицо пашить, нехай так а будет, я другая помощь стала, нехай так а будет, жицо пахать покончала, нехай так а будет, я покровчик поднимает, нехай так а будет, святий покров совсем домов, нехай так будет, святий Дмитрий сынов женить, хай так дай будет, пиво дай зотик делить, нехай так будет, а я сподару славный пану, нехай так а будет, тиху тобі наша песня, нехай так ай будет, великодна, величебна, нехай так ай будет, хозяечка Лиля Лися, нехай так и будет, дары гостей не скупися, нехай так будет, а мы гости нечастые, нехай так будет, у годочек один разочек, нехай так ай будет, наши дары небольшие, нехай так ай будет, по чанальню капуяет, нехай так а будет, моим братцам по десяток, нехай так и будет, господару бывай здаров, нехай так будет, живи богато, место коров, нехай так а будет, еще более место кони, нехай так и будет, белых овец полных лявец, нехай так и будет, этой песни нехай канет. нехай так будет. Ну, вось і такія песні спявалі ў кожным двары, і гэта было такое абавязковае віншаванне, абавязкова трэба было, каб прыйшлі валачобнікі, прыняць іх, паслухаць і падарыць. І побач яшчэ адно было такое свята, якое ішло за Вялікаднем, але яно было якраз такі нерухомае ў календары, заўжды в адны і тыя ж даты святкавалася, гэта святое Юрыя. І як мы ўжо ведаем з валачобнай песні, што святы Юрый Божы ключнік, гэта свята, калі трэба было першы раз выганяць кароў, то бок калі папярэднія у нас такія былі песні скіраваны на тое, каб там жыта радзіла пладзіла, то Юрый у нас адказвае за звычайна всякую скацінку хатнюю, за каровак, коней. І якраз такі на Юрыя першы раз выганялі гэтых коней і кароў пасвіцца. І на святого Юрія лічылася, што зямля адмыкаецца, што Юрый адмыкае яе залатымі ключамі, выпускае траву і расу. І, як правіла, гэты сюжэт сустракаецца ў самых розных песнях. Яны, як правіла, лакалізаваныя на тэрыторыі Беларусі ў двух кропках. Адна гэта заходняя частка, прыкладна Гарадзеншчына і Брэшчына, трошку Падляша, а другая частка гэта Паазер'е, Віцебшчына і Пскоў, Смаленск туды. Вось зараз паслухаем спачатку адну традыцыю. Гэта заходняя частка Беларусі, Смаргонскі раён. І тут можна паслухаць вельмі такой яшчэ спецыфічны вакал, таму што тут быў уплыў касцёла, і музыка такая крыху іншая вакальная па стылістыцы. Вось смаргонскі запіс паслухаем, там гэта не так заўважна, а потым яшчэ паслухаем больш заўважныя такія рэчы. Можна ўключыць? Святое Юрья, иди на небо, Юрья, Юрья, святый день, возьми ключи золотые, Юрья, Юрья, святый день, отомкни землю, выпусти росу, Юрья, Юрья, святый день,
пусти росу по всех лугах, Юрья, Юрья, святый день. На Юрья росу бычка напасу, Юрья, Юрья, святый день. Бычок тратячок, ті повний бачок, Юр'я, Юр'я, святий день. Коли не повний, напасися, Юр'я, Юр'я, святий день. Напасися, води напися, Юр'я, Юр'я, святий день. І наступний трек увогуле з Падляшша, з території, яка межує паміж ось, якби, польська територія побач з Білоруссю, з Брестською областю. Яшчэ одна юраўская песня. Тут гэта вось такі стыль спецыфічны, вакальны яшчэ больш адчуваецца, і вельмі шмат менавіта такога вакалу сустракаецца на Падляшшы, можна ўключыць. Юрели горе пойде до Бога, по ключі, пойде до Бога, по ключі, і одомкне землецо, і одомкне землецю, і випусть, випусть травицю, і випусть, випусть травицю, прикрий землицю травою, прикрий землицю травою, а дерево листочком, а дерево листочком, в нас молоденькі виночко, в нас молоденьких виночком, як настане місяць май, як настане місяць май, пожине воли, пасти в гай, пожине воли, пасти в гай, там зіллєчка нарвемо, там зіллєчка нарвемо, собі виночки зов'ємо, собі виночки зов'ємо, і на головку зложимо, і на головку зложимо, і до таночка пойдемо, і до таночка пойдемо. І калі такія заходнія вось гарадзенска-брэсцкія юраўскія песні такія крыху касцёльныя, крыху такім акадэмічным голасам спеты, то мы зараз перамясцімся якраз такі на ўсход, і там будзе тоже павесялей і зусім іначай. І гэта песня, спявае яе Ольга Сергеева, которая была любимой спявачкай Тарковскага, і ў фільме ён выкарыстоўвае ейныя песні. Можно включить. Как пришел к нам Ягорий, обмочившийся, ой-лёй-лёй-лёй-лёй, обмочившийся, обмочившийся, обросившийся, ой-лёй-лёй-лёй-лёй, обросившийся. А святый ты, Ягорий, где ты был и пробывал, ой-лёй.
был, пробывал, я и там не гулял. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, я и там не гулял. Я и там не гулял, скот у поля выгонял. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, скот у поля выгонял. Скот у поля выгонял на зеленую траву. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, на зеленую траву. На зеленую траву и на ключевую воду. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, на ключевую воду. Я святой рукой коровушек поглаживал. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, я коровушек поглаживал. Я коровушек поглаживал, чтоб коровки были гладенькие. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, чтоб коровки были гладенькие. Чтоб коровки были гладенькие, и телятки были сытенькие. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, и телятки были сытенькие. Чтоб коровушки позыкивали, и телятушки побрыкивали. Ой-лёй-лёй-лёй-лёй, и телятушки побрыкивали. Можна ще лістануть? Ага. Вось, і калі сярэдняя весна такая цэнтральная, Новы год, яна такая больш-менш простая, ясная па мелодыях, то позняя весна, калі ўжо ўсё цвіце, расце, буяе, яна і акустычна таксама вельмі спецыфічная. І якраз такі гук, які в пачатку в раннюю весну толькі спрабаваўся, неяк намацваў прастору, гэта былі нейкія такія першыя вылазкі, то чым больш развіваецца прырода ў весну, тым больш становіцца гуку, тым больш становіцца розных спецыфічных спосабаў акустычна гэтую прастору засвоіць. І ў познюю весну якраз такі можна, зараз мы паслухаем вельмі цікавыя розныя трэкі, калі можна было якраз такі засвоіць сабой, сваім голасам максімальную прастору, і часам гэта утварае безумны эфект, насамрэч. Адна з песень, першая, гэта «Маладзечанскі раён». І тут трэба сказаць, што в Беларусі ёсць традыцыя антифоннага спявання, калі, вясковыя людзі гэта называюць песню перахлёст, калі адна група спявае, напрыклад, радок, другая група спявае гэты ж самы радок, толькі троху внахлёст. І в гэтым трэку яны на хвосцік толькі трошку наступаюць, але потым на купалі гэта адбываецца пряма пасярод радкоў, карацей, утвараюцца такія вельмі спецыфічныя антыфонныя формы. І у літоўцаў гэта вельмі развіта вось на літоўска-беларускім памежжы, там у Кштаеце і Дзукі, калі антифоны гэтыя вось сутарцінасы, у іх называецца, яны бываюць не на 2 групы, а на 3 і на 4. Яны бываюць і вакальныя, і харэаграфічныя, і інструментальныя. І у нас запісаныя, прынамсі, пра тое, што я ведаю, у нас запісаныя вакальныя творы на песні на 2 групы, але самі этнаграфічныя спявачкі казалі, што яны маглі самі спяваць і на 3 групы і болей. Але в запісах ёсць толькі на 2 групы, і вось адну з такіх песень мы паслухаем, там гэты перахлёст зусім маленькі, але потым будзе цікавей. Стоя
что-то пошло не так. Ну, карацей, не будем дослухивать. Значыць, і гэта вось такія позневеснавыя траецкія розныя карагоды. Але станеце, калі ласачка, далей. І пакажу проста прыклад літоўскага сутацінаса. Тут без словаў, ну і не зусім зразумела, наколькі гэта груп спяваецца. Але зразумела, зато будзе акустычны эфект. Гэта старыя запісы, насамрэч, такія яшчэ з, напэўна, з валікаў якіх-небудзь. Может, включите, калі ласка. Так, штайце. Памежа з Віцебшчыны. І яшчэ лістаніцікай. І зараз перабярэмся на ўшэсце. Гэта ўжо позняя весна. Гэта ўшэсце, гэта свята, якое святкуецца на 6-м тыдні пасля Вялікадня, дакладней на 40 дзён. І ў Беларусі на памежжы паміж Чарнігаўскай часткай і Бранскай, вось і з нашага боку Гомельскай, такой вот локус невялікі. Там ёсць абрад ваджання і пахавання стралы. Зараз ён ужо гучыць іначай, але гэта запісы 2002 года і запісы самога абраду. І тут можна пачуць як бы вось эта стыхійнасць гуку, впісаная в прыроду і як бы в сацыяльную частку. Вось это вот як бы абрад сярод соцыума, але в прыродзе. І ён такі, таксама гэты запіс сам па сабе крыху такі безумны. Трэба яшчэ сказаць, што гэты Веткаўскі раён хорош тым, што жанчыны, якія там спявалі абрадавыя песні, яны спявалі іх мала таго, што вельмі высока, то яшчэ і вось верхнім резанатарам, то бок максімальны звон, максімальны вот этот абертанальны разброс, такі фантастычны. Можна включыць і паслухаць, што гаварыць няма сэнсу. Thank you.
Вось і чаму мы тут якраз такі казалі пра антыфоны. Мала таго, што яны спяваюць вось такія песні, то яны спяваюць яшчэ іх там в антыфоннай форме. То бок, калі кожны гурт нейкі ішоў па вёсцы з гэтай песняй, па адной вуліцы мог ісці адзін гурт, па другой вуліцы ісці другі гурт, па трэцяй іншы. Яны спявалі плюс-мінус адзін той жа напеў, но розныя песні. Калі яны сустракаліся на перакрыжаваннях, яны працягвалі спяваць тое, што наспяваюць, і упакоўвалі тое, што ёсць в межах гэтых сваіх тыповых напеваў і песень тут і зараз. Вось на перакрыжаваннях вазілі карагоды і спявалі. І зараз лістаніце, калі ласачка. Вось першы трэк — гэта две песні, якія спяваюцца яшчэ і антыфонам. То бок тут в кожнай групе ёсць і верхні і ніжні голас, як мінімум, хаця там іх больш. І яны яшчэ спяваюцца паміж сабой в перахлёст. Можна вот включыць там першы. Ну і трэба сказаць, што гэта, канешне, музыка не зусім для вонкавага слухача, гэта музыка для як бы спявання яе, для внутранага перажывання, для такого спецыфічнага такого трансавага стану. І яшчэ ёсць адзін класны запіс, бо гэта адна і тая ж традыцыя, толькі з брэнскага боку, гэта з вёскі Верашчакі пад Кіевам, пад Чарнігавам. То бок вось гэта акустычна ўвесь свет запаўняецца такое як бы з такім гучаннем, і яно яшчэ все жывое, яно яшчэ все паміж сабой пераклікаецца, перагукаецца. І далей там і далей як бы яшчэ перабіраемся в наступныя святы і на памежжа Магілёўскай абласці і Смаленскай. Тут ужо Троіца, гэта 7 тыдняў пасля Вялікадня, пасля ўшэсця.
На Троіцу адбываліся розныя абрады вось на магілёўска-смаленскім памежы. Там дзяўчаты ішлі ў лес, куміліся, завівалі бярозкі брамкай, абнімаліся, цалаваліся, мяняліся падарункамі і былі адна адной кумкі, падружкі на год. І калі вось хтосьці, напрыклад, з іх там выходзіў замуж, то другая была шаферкай, то бок это былі такія, як зараз, жаночыя рэтрыты і женскія кругі. Такое. І гэта ўсё адбывалася на прыродзе, толькі для девочек, і там часам з імі яшчэ прысутнічала якая-нибудь пажылая жанчына, которая дапамагала ім все арганізаваць, але гэта была ўсё як бы моладзь, дзяўчонкі, і яны спявалі розныя песні, якія таксама вельмі шмат узгадваюць в тэкстах всяких природных рэчаў, кшталту дрэвы, дубы, бярозы, вяночки, вот эта вся зеленіна, которая буяет якраз в этот час, бо часам Троіца прыпадае ўвогуле амаль што на купалі, калі позна Вялікдзень, то і Троіца праз 7 тыдняў, гэта ўжо там лета. Вось, і паслухаем са Смаленска. Маю, гэта май, гэта самі галінкі, которые на Троіцу зрывалі, ламалі і затыкалі імі паўсюль хатах, все, калодзежу прыгожвалі хаты, маглі прямо з бярозы спіловаць, сякаць і ставіць як брамкі на ўваходзе ў хату. Вось карацей, май, это вся вот эта майская зеленіна. Тут трэба яшчэ сказаць, што ёсць такая тэма. Сама зеленіна і прырода в традыцыйнай культуры, яна асэнсоўваецца як бажаство. І калі на холодны перыяд года вот эта вот вся вітальная прыродная сіла яна згортваецца, то весну яна ажывае, і якраз такі да Троіцы купалі знаходзіцца ў максімальным росквіце, і гэтыя все бярозы, зеляніны, там, не ведаю, клёны, яны маюць асаблівае значэнне. Гэта такая як бы візуальныя сімвалы вось якраз такі гэтага прыроднага росквіту і ёсць. І гэта такія на смаленска-магілёўскім памежжы гэта траецкія абрады кумлення, а на Брэшчыне будуць траецкія абрады, звязаныя з кустам. Трошку пазней раскажу, таксама звязаныя з зеленінай, з вот этим ушанаваннем новай прыроды. Вось, а зараз можна паслухаць пачынок. Пойдемте, девушки, былые ложочки мою, мою зеленую. Былые ложочки мы знаем, тетушки мою, мою зеленую. Мы заем цветочки, мы заем вяночки мою, мою зеленую. Мы заем вяночки, мы на тредянечки мою, мою зеленую. Мы на тредянечки, мы на сёлядею мою, мою зеленую. Да, і там наступная яшчэ будзе песенка ўжо з нашай тэрыторыі, таксама з гэтых траецкіх кумленняў. Там вельмі цікавая будзе у, паслухаеце. Чутно вельмі, што у само в канцы радка разлічныя на рэха, як гукаюць у лесе, калі ходзяць адзін аднога. А святые
І вось прыкладна такая музыка была на ўсходняй частцы Беларусі і зусім, канешне, іншая. Гэта будзе Брэсцкае Палессе, у іх там свая незалежная рэспубліка. Гэта ўсё піншчына, і ваджэнне куста абрад ладзіцца і на беларускай тэрыторыі, і з украінскага боку Палессе украінскае. І як бы тут гэты Новы год, часам, бо Троіцу называюць зялёныя святкі, то бок як святкі на каляды, толькі гэта летнія святкі, такія зялёныя, ўжо ажыўшыя. То якраз тут на Троіцу вадзілі куста, гэта значыць, што бралі дзяўчыну, цалкам яе закручвалі в галінкі розныя, там, напрыклад, клён, бяроза, і не было бачна, бо такі проста хадзіў куст на ножках. І гэты куст павінен быў зайсці таксама ў кожны двор, і паспяваць гаспадару трэба было, павіншаваць яго, і адпаведна ён таксама дарыў як калядоўшчыкаў ці валачобнікаў. Толькі тут вось пазней гэта все совалася па часе на Троіцу. Вось можна паслухаць запіс з Брэшчыны. І яшчэ трэба сказаць, лістаніце там, калі ласачка. З Троіцай звязаныя на Брэсцкім Палесе такі спецыфічны жанр, як галашэнне. Калі на большасці тэрыторыі Беларусі хадзілі на могілкі ўвесну на Вялікдзень або пазней на Радуніцу, то на Брэшчыне яшчэ распаўсюджаная традыцыя траецкіх дзядоў. І гэта часта такія дзеды спецыфічныя, то бок хадзілі на могілкі в першую чаргу да тых людзей, якія загінулі не сваёй смерцю, або там самагубцы, тапельнікі, або нехрышчаныя дзеці, то бок все, што не норма, все, што незвычайная смерць, як бы. І галашэнне гэта вельмі спецыфічны такі акустычны жанр, гэта не зусім песня, гэта штосьці паміж плачам і музыкай. То бок это музычна аформлены плач, але гэта заўжды імправізацыя на аснове нейкай музычнай схемы і нейкага зместу сэнсавага, нейкіх вобразаў паэтычных, такіх міфапаэтычных. Але гэта складанавата слухаць як музыку, але вельмі цікава музычна арганізавана. Так незвычайна, і гэта можна слухаць як штосьці вельмі цікавае. Вось як бы можна паслухаць. А мій батько
Яночко, а моя ж дитина рідная, мій місяць золотий, а мій місяць за хмару зайшов, щось мене обрівало, моя ж хата тепер не веселая, мій же синонько, мій же ріднусенький синочок, а той забрався, поїхав, та мене ж покинув. Ох, мій синонько, а моя а моя квіточка, а моя квіточка, дорогая. А немає кому їх дербанячки, а немає кому їх доски подавати, а немає кому їх доски подавати. Дай по тобі васькоту, дай плаче, та мені дає плакати, а я заємся думаю, я їду на карту. Ну і причым трэба сказаць, што ну, гэта не пахаванне, гэта кшталту як радуніца, проста наведваюць могілкі і галосяць там па сваіх памерлых. І з галашэннямі яшчэ вельмі цікавая такая рэч. Зараз рэдка калі можна гэта пачуць вжывую, але гэта такі спецыфічны псіхічны стан, як бы псіхічна-музычны стан. То бок яны могуць галасіць, а потым, напрыклад, суседка падыдзе, спытае, там, ты карову загнала, она павернецца спакойна, скажет загнала, будзе далей галасіць. Ну, то бок, як бы гэта такі прамежкавы, вельмі такі спецыфічны ўвогуле стан псіхікі. Вось, і далей перабяремся в яшчэ ўжо апошні перыяд, позняй весны. В некаторых рэгіёнах, зноў-такі, вось там, дзе была Страла, Браншчына, Чарнігаў, Гомель, пасля Троіцы наступны тыдзень называўся Граны або Русальны. Лічылася, што ў гэты час русалкі паходзяць па свету. Русалкі гэта таксама вось тапельцы або нехрышчаныя дзеці, або самагубцы. Карацей, розныя душы, якія, як вось і траецкія дзяды, траецкія гэтыя душы, яны на пэўны час гадавога кола вяртаюцца з іншага света ў гэты свет, у ім прысутнічаюць якраз вось гэты момант росквіту прыроды, і потым іх звычайна праводзяць, там выганяюць, гэтак далей. Толькі на Гомельскім палесе гэта якраз адбываецца на Русалле, тыдзень пасля Троіцы. Русалкі яны як бы не ўяўляліся так, як там у Пушкіна, што яны сядзяць на дрэвах з хвастамі, там зялёныя і голубыя. Яны ўяўляліся сабой як нейкія такія страшныя істоты, якія засцерагаюць прыроду, асабліва жыта, у той час, калі яно цвіце, каб яно магло завязацца на зерне, каб дзеці не бегалі, не збівалі пылок з яго, каб прырода была нейкі час не кранутая. То бок вось гэты новы свет, які толькі што нарадзіўся, каб ён пабыў в такім як бы нетронутым стане. І з гэтым звязаныя забароны часта хадзіць там в поле, або хадзіць у лес, або там хадзіць яшчэ кудысьці в прыродныя локусы, таму што яны ўяўляліся небяспечнымі і лічылася, што там у гэты час знаходзяцца русалкі, вось гэты час тэрмін. Што цікава, што русалак можна было, калі сустрэў, то яна магла цябе заказытаць, ну, зашчекатаць до смерці, або там штосьці яшчэ з табой зрабіць, задушыць там цыцкамі. Але можна было ёй нейтралізаваць, і звычайна такім нейтралізатарам выступала альбо соль,
бо соль такі класічні апатрапіі традыцыйнай культуры, або там цыбуля, бо гэтыя все вострыя, пахучыя розныя расліны, яны таксама апатрапійныя, такія берэгавыя. Або можна было апрануць проста русалку ў кашулю, бо русалка была без кашулі, калі ты апранаешся на яе сваю кашулю, то я культураваеш, робіш небяспечнай, і яна табе будзе год служыць у гаспадарцы. І ўсё прыслужвацца па ўсіх хатніх справах. Вось. І гэтыя такія спецыфічныя лакальныя традыцыі, яна існуе вось толькі на гомельскім памежжы. І паслухаем зараз весёлую песню бабуль з Бранскай вобласці. На гряной неделе русалки сидели, рано-рано. Сидели русалки на кривой березе, рано-рано. На кривой березе, на прямой дороге, рано-рано. Просили русалки и хлеба, и соль, рано-рано. И хлеба, и соли, и горькой цибуль, рано-рано. Ну і гэты вось бранскія, як звычайна, высокенькія. А зараз паглядзім наступную. Гэта ўжо Чарнігаўскае Палессе. Ну, гэтых перасяленцаў запісалі ўжо в Кіевскай вобласці, але гэта былі перасяленцы з Чарнобыльскай зоны. Там зусім іншая русальная песня па настрою, но таксама такая хорошая. Проведу я русалочки, аж до щирий бор. Сама вернусь молодая, аж до батька в двор. Проведу я русалочки, аж до гору. Сама вернусь молодая, аж додому. Проведу я русалочки, аж до ямки. Сама вернусь молодая, аж до мамки. А рутою да блятою заробили, о, щоб до нас русалочки не ходили. І яшчэ вось апошнюю паслухаем ужо з беларускай тэрыторыі. Гэта бабуля яе запісалі в Любанскім раёне, але яна сама перасяленка з Гомельшчыны, бо там гэты ўвесь локус традыцыйны русальны, хорошая такая спецыфічная і добра чутно сольны яе голас. Проеду русалочка я до Богору, а сама вернусь я додому, чтобы наша русалочка по житу не ходил, чтобы наша житейка женила мир, по наша житейка тоненько ходил, а у колосочка толстенько ходил. Вось такім чынам, калі паслухаць усю все гэтыя песні вясны, можна пачуць, што ад пачатку весны голас все больш і больш так мацае прастору, акустычна запаўняе яе, пашырае яе. І чым больш развіваецца свет, развіваецца космас, развіваецца прырода, разрастаецца, все гэта буяе, расце, квітнее, тым больш цікавыя такія розныя складаныя акустычныя формы гэта пачынае мець. І такім росквітам гэтага ўсяго якраз такі апагеем звычайна з'яўляецца вось позняя вясна, або ў некаторых традыцыях купалі.
Я думаю, што можа быць мы пазней пра песні лета як бы зробім асобную лекцыю. Вось і у гэтым сэнсе вельмі цікава гэтыя все антифонныя формы паслухаць, бо ў нас ёсць шмат цікавых запісаў з віцебшчыны антифонаў традыцыйных. А так, напэўна, все, што я хацела распавесці, я распавяла. Можа быць, какое-нибудь есть пытанне? Есть пытанне. Галашэнне, которое мы слухали, это была в основе импровизации? Галашэнне заўжды імправізацыя. То бок на аснове чагосьці, каких-то формул в псіхіке культурных, але гэта імправізацыя як і замовы. Тое самае, вельмі падобнае. Мелодыя не паўтараецца, і яна нават не зусім кантраляваная. То бок ты часткова штосьці кантралюеш, але не цалкам. Потому што гэта яшчэ і плач, і ён мае сваю фізіялогію, як бы голас, калі ты плачаш і спяваеш, спецыфічны вельмі, і таму як бы ім складана ввогуле кантраляваць яго такі голас. Можа быць яшчэ? В ютубчике где-нибудь потом загрузим. Можно будет, я на своей сторонце где-нибудь запощу. Сейчас, вот, которые проходят этнографические экспедиции, они сейчас находят к ним новые песни? Песні заўжды можна знайсці новыя в экспедыцыях. Іншае пытанне, што мы можам хутчэй за ўсё зараз неяк пашырыць наше ўяўленне пра сюжэты, але мы ўжо амаль ніколі не можам запісаць добрага выканання, бо песні, якія абрадавыя, якія людзі выконваюць, яны пераважна мусілі б ведаць, калі б яны нарадзіліся да вайны прыкладна, зрэдку пасля вайны адразу. І гэта ўжо вялікі вельмі сталы ўзрост, калі зараз звычайна в большасці сваёй добрых выканаўцаў ўжо складана знайсці, бо ім проста здароўе не дазваляе. Але тэкстава, да, тэксты можна пашыраць, як бы семантычнае поле гэтых сюжэтаў пашыраць. Але да гэтага яшчэ ёсць хорошыя спевакі, проста яны дастаткова рэдкія. Большасць абрадаў, якія вось пра якія я казала, яны зараз часта внесеныя в аб'екты нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Ёсць асобны сайт там по кожнаму аб'екту. І в прынцыпе амаль паўсюль можна прыехаць і паглядзець. Іншае пытанне, што в аўтэнтычным абрадзе традыцыйны спеў меў агромнае значэнне для стварэння пэўнай такого акустычнага асяроддзя псіхічнага. І зараз такіх спевакоў няма, то бок сам абрад можна паглядзець, нейкі такі вайб славіць, але ён будзе не зусім падобны на тое, што нават адбывалася там же 15 гадоў назад, 10. Ну, але ўсё адно там ёсць свае прелесці. Все. Дзякую вялікі ўсім.